Напрыканцы чэрвеня мінулага года загінула нашых чатыры хлопца пабраціма пад Лісічанскім НПЗ і наш камандзір батальёна «Брэст», і два нашых хлопца патрапілі ў палон. Нават яшчэ раней сам Брэст, калі аперацыя на Херсоншчыне была, і калі першыя тры не першыя, но тры палонных тады ўзялі, ось Брэст з хлопцамі. Хлопцы, наших же беларусы воевали в полку Азов, которые в Мариуполе патрапілі ў палон. Наши два хлопцы, которые с полка Калиновского, патрапілі ў палон. У нас гэта называется обменный фонд. Про наших хлопцаў дакладна ведаю, что на беларуса, который воевал у складзе полка Азов і добра воевал, его обменяли, ён жывы і зараз праходзіць рэабілітацыю, наколькі казалі, ён павінен прыяднацца да нас, будзе інструктарам. Наколькі, ну, як гэта будзе, я дакладна не ведаю, але такая інфармацыя была.